Шотландыя супраць Ірландыі. Знакаміты Эрык Лідл прамовіць о 6 гадзіне. Вы прыйшлі паглядзець на забег, як нехта перамагае. Атрымалася, што сёння гэта я. Але я хачу, каб вы не проста паглядзелі гонку. Я хачу, каб вы зрабіліся яе часткай. Я хачу параўнаць веру з забегам. Гэта цяжка. Патрабуе канцэнтрацыі волі, энергіі душы. Вы адчуваеце радасць, калі пераможца разрывае стужку, асабліва калі вы паставілі на яго. Але як доўга яна цягнецца? Вы ідзеце дадому? Можа, ваша вячэра разгарэла? Можа, вы беспрацоўны? Дык хто я, каб казаць, трымайся веры перад тварам жыццёвых абставін? Я хацеў бы даць вам нешта больш трывалае, але магу толькі ўказаць на кірунак. Я не маю формулы перамогі ў забегу. Кожны бяжыць у сваім асабістым стылі. Адкуль жа бярэцца сіла прайсці змаганне да канца? Знутры. Ісус казаў: «Вось, царства Божае ўнутры ў вас ёсць. І будзеце шукаць мяне, і знойдзеце, калі шукаеце мяне усім сэрцам вашым». Калі вы падпарадкуецеся любові Хрыста, тады вы пераможаце ў забегу. Вітаю. Дзякую, што прыйшлі.